успаміны Сяргея Граховскага. За 18 месяцаў турмы і многія гады лагерных пакут мне сустракаліся толькі сумленныя, чыстыя, светлыя душой, адданыя нашаму ладу людзі. Навошта ж ім усім паламалі жыццё? Каму гэта трэба? Па чыім загадзе вынішчаецца свет народа? А калі прыехала ў 8-37 года ў Мінск страшная ваенная калегія Верховнага суда на чале з крыважэрным Ульрыхам, колькі светлых галоў і чыстых сэрцаў было прастрэлена маладзенькімі катамі ў блакітных фуражках. Толькі цяпер знойдзена невялічкая частка прабітых на вылет чарапоў лепшых сыноў і дачок Беларусі у хвойніку, названым курапатамі. У адзін дзень, 29 кастрычніка 37 года, забілі Платона Галавача, Васіля Каваля, Анатоля Вольнага, Валерія Маракова. За што? Ніхто не адкажа. Хто страляў? Нібыта ніхто не ведае.